Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Обвещайте радостную новину, обвещайте аж до краю земли. Пан вызволил народ свой. Аллилуйя. Вітаю на этой святой мши. Этими словами Пан з вами, з Духом Твоим, и отказывается всех вас, присутних, в особливий спосіб дітей, які год тому назад в этой нашей святыне перший раз прийняли Пана Ісуса у своє серце. А так само всіх дітей, які удільничають у занятках катехізації, розвиваються. Сестру законную Анну, яка так само веде эту катехізацію. За вас всіх хочу справляти эту святую мшу, як вдячність Пану Богу за те, що Бог приходить кожен раз до нашого серця під знаками сакраменту, але так само і у слові, яке ми чуємо і тут у костелі, і так само на занятках релігії. То саме слово ми нічого нового не обвіщаємо, тільки його трошки розбудовуємо. Нехай це слово допомагає вам жити і узростати у Божій любові. Коли вы, дети, чули, сегодня мы маем уже другое гучание инструменту. Это есть той инструмент, який мы купили за те гроши, что вы год тому назад складали, як дар за подяку, або дар алтара на супольность этой парафии. И год тому назад, и 2 года тому назад, раз 2 года я эти гроши откладывал, собирал, помножал, закапывал, откапывал, и повстала Yamaha P225 японская. Аж туда докопался я. Так что, дякуючи вам, эти инструменты будут только у нас в супольности парафиальной развивать. Еще до его допустим профессиональную стойку, яка повинна быть, как бы эта Yamaha випадково не упала, як то є зацепить, как вона тривала. Але это все дар ваших батьків, за які я щиро дякую. Нехай добрий милосердний Пан вам за це вдячить. Podczas tej świętej mszy молюся за вас усіх дітей, молодь, сестру Анну, які удільничаєте у занятках катехізації. Перепросим за наші грехи, как мы могли с чистым сердцем скласти эту наисвятейшую оферу. Споведаемся Богу всемогу, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, вчинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся, над нами. Христе, змилуйся, над нами. Пане, змилуйся, над нами. Пане, змилуйся над нами. Марія, і на серці зелено, Марія, і на серці зелено, Мама вишиня поле, але за лісу полються добре полі. Хвалимся тебе, прославляем Тебе, хвалимся тебе, прославляем Тебе.
Дякуем Тебе за великой хвалы Твоей, Пане Божий небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный Иисус Христе, Иисус Христе, Иисус Христе. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Panie Boże, Panie Boży, Synie Ojca, wielki grzeszne sobie taki Synu, zmiłuj się nad nami. Wielki grzeszne sobie taki Synu, przyjmij molenie nasze. Wielki siedzisz prawa Ojca, zmiłuj się nad nami. Только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший Иисус Христе, с Духом Святым Пане Бога Отца. Аминь. Gloria in excelsis Deo. Gloria. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молимся. Всемогутный Боже, ученика Бога, Ты радостные дни мы всем сердцем прославляли у возросла Збавцу. Нехай пасхальная таємниця, якую ми Тебе ушановуємо, завсюди проявляється во всіх наших учинках і справах. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить в єдності Духа Святого, Бог празднує веки вечные. Amen. Читання книги «Діл апостолів». У ті дні Філіп прийшов у Самарійський город і знайшов там Христа. А люди згодно слухали, що казав Філіп, чуючи і бачучи учинене їм чуди. Бо з многих опантаних виходили з великим криком для чистої духи, і шмат спаралізованих і мунгалів було оздоровлено. І була велика радість у цьому городі. А лишь апостолы в Иерусалиме почули, что Самария приняла Слово Божие, послали до их Петра и Яна, якие, пришедши, помолились за их, как яны приняли Духа Святого, потому что ён еще не сходил ни на кого з их, бо яны были только охрещены в имя Пана Иисуса. Тады апостолы склали на их руки, и яны приняли Духа Святого. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Воскликни Богу, вся земля. Воскликни Богу, вся земля, спевайте про слово Его имя, прославляйте Его хвалу, скажите Богу, яке грозне справи Твоє. Воскликни Богу, вся земля. Нехай поклониться Тебе
Тебе, нехай прославляє ім'я Твоє, прийдіть і упаште справи Бога, розня справи Його над синами чоловічими. Воскликни Богу вся земля. Он зменил море в сушу, перешли реку, там радовались они, но благодарностью своим навеки. Воскликни Богу вся земля. У всех, кто боится Бога, придите и послухайте. Я расскажу вам, что лучше для моей души. Благословенный Бог, який не откинул мою молитвы и не позбавил меня милосердности своей. Воскликни Богу вся земля. Читання першого послання святого апостола Петра. Уміловане, Христа плана святіть у серцях ваших, будьте завсёды готовими дать отказ кожному, хто потребує від вас слова про вашу надію. Але робіть ви це охотно, з боязью Божией і добрим сумлінням, кабы тим, за що обговорюють вас, як злочинців, були осоромлені ті, хто ганить ваше добре життя у Христі. Полепей, коли у гэтым воля Божия, терпеть за добрые учинки, чим за благие. Бо и Христос однойче потерпел за грехи, справедливый за несправедливых, как провести вас до Бога, забитым телом, але оживленным духом. В это Слово Божие. Дякую Пану. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia od Jana. У той час Єсус сказав своїм учням: «Коли любите мене, будете заховувати мої заповіді. І я попрошу Отця і дасть вам іншого сутішальника, як був з вами навіки, Духа правди, якого світ не може прийняти, тому що не бачив його і не ведає. А ви його ведаєте, бо він з вами є і у вас буде. Не покину вас сиротами, прийду до вас. Ще криху і світ уже не убачить мене. Ви ж бачите мене, бо я живу, і ви жить будете. У той день спознаете, что я у Отцу моим, и вы во мне, и я у вас. Хто має заповіді має і заховує їх, той любить мене. А хто любить мене, того полюбить Отець мой, і я полюблю його, і об'явлюся йому». Это слово Пана. Чи ведаете, что сегодня я вам буду говорить? Про то, про что человек бегает, думая, клопотится,
пасвячае ўвесь час, усе намаганні, ўсё, што мае. І гэта лічыць, што вельмі важна. Некаторыя хочуць гэта прадліць, некаторыя хочуць скараціць, некаторыя хацелі бы штосьці зрабіць, а так іначай, як гэта будзе, так і будзе. Я понял. Я хочу, каб я свечку запаліў, бо як будзе адміністрат свечку запаліць, то все будзе глядзець, каб свечку запаліць. А так будуць мешаць мне казалі гаварыць. А я так не люблю тады. О, так, каб гарэў огонь такі, можна будзе жарыць каўбасу. Чылі пра што? Пра жыццё. Мы яго не дацэньваем, вы маладыя, вы што там жыццё там дацэніць маецца, здароўе, ўсё у вас ёсць на месці, бацькі пра вас клапоцяцца, уже старшыя людзі, которые уже там, можа, прыхварэлі, уже, можа, маюць паважныя справы з хваробай, начинаюць цаніць сваё жыццё, начинаюць дацаняць тое, што было. Ім так здавалася, што гэта будзе пастаянна, а аказалася, што не. Дзесьці яго трошкі гэтага здароўя уже оторвало якаясь справа ад нашага жыцця. І таму гэтае жыццё, яно вельмі, вельмі важнае. Але каб яго знайсці, трэба па-сапраўднаму пашукаць. Дзеці хто з вас у дзяцінстве гуляў у хованкі такія? Гуляў хто-небудзь, хаваліся адзін аднаго, пратались, да? Каб нас на што? Мы любілі, як нас знаходзяць, альбо любілі, як нас не знаходзяць? Калі знаходзяць? Калі не знаходзяць. Ну, в залежнасці. Адзін такі святар, Фред, казначея, распавёў гісторыю. Ён быў такім самым маленькім, як вы. Можа, нават яшчэ меншым. О, як тут дзяўчынка ў розавым, з бубачкамі чорненькімі. І ён таксама схаваўся. Схаваўся так, што быў перакананы, што яго ніхто не знойдзе. Схаваўся пад ганак. І браця, і сёстры, і знаёмыя яго шукалі. Ніхто не мог знайсці, а ён пад гэтым ганкам сядзеў і радаваўся, і сам себе сказаў: я ведаю, што мяне ніхто тут не знойдзе. І ў пэўным моманце стала яму смутна. Як гэта? Мяне ніхто не знойдзе? О, не! І высунуў палец, каб тарчаў. І яго убачыла сястронка. Калі убачыла яго сястронка, яна яго знайшла. А ён з гэтай радасці, што яна яго знайшла, кінуўся ёй на шыю і пацалаваў і абняў яе. Чаму? Таму што, гаворыць, я зразумеў, што калі мяне ніхто не знойдзе, то я нікаму не патрэбны. Вы навошта хаваліся? Каб вас хтосьці знайшоў, не? Дакладна, мы не хаваліся пад народу. Когосьці вы не знайшлі, сказалі: добра, шукаць яго не будзем. Усе адвярнуліся і пашлі. А ваша рэакцыя якая была? Слёзы, плач, што мяне ніхто не шукае. Усе мяне оставілі, усе мяне кінулі. А прадстаўце себе, што Бог нас пастаянна шукае. Вас таксама. У сакраменце канфесіянала, у святыні, пры святой камуніі, на катэхізацыі таксама Бог вас шукае. Але што нам для гэтага патрэбна? Сунуць палец, а гэтым пальцам ёсць малітва. І нашае адкрыццё сэрца на Бога. Бо калі мы не адкрыем нашага сэрца на Бога, то нічога мы не атрымаем. Сёння мы ў першым чытанні у дзеяннях апосталаў прачыталі, што апосталы, калі пачулі, што ў адной там з частак вера распачала развівацца, паслалі туды Петра і Яна. Пётр і Ян прыйшлі, і што, як вы думаеце, рабілі? Чым абвяшчалі Божае валадарства, гаварылі гістарычны факт Ісуса Хрыста, распавядалі пра цуды, якія Ісус Христос учыніў. Можа, распавядалі пра тое, што яны бачылі, што Ісус Христос быў мёртвы, а потом з мёртвых паўстаў, потом на іх вачах узышоў на неба. Не! У Святом Пісанні напісана, што апосталы, калі прыйшлі і даведаліся, што там, расцвітае Евангелие, разрастаецца Божае валадарства, яны пачалі за іх маліцца. Маліцца. Вельмі важная рэч. Гэта вельмі важная рэч, пра якую чалавек у сваём жыцці мае ніколі не забыць, а імкнуцца. І мы у касцеле, на занятках катэхізацыі, на розных сустрэчах, нават групах малітоўных, вучымся толькі аднаго — сапраўднай малітве. І в гэтай малітве будзем учыцца не толькі ў першым класе,
Не толькі ў трэцім, калі прыгатаваемся да камуніі, чацвёртым і пятым, калі перажываем гадавіну і наступную. Не. Але чалавек пакліканы вучыцца малітвы ўсё жыццё. І сапраўды, я ўсё жыццё вучуся маліцца. Мимо таго, што я ксёндз. Я гэтую малітву нанова пазнаю, по-новому адчыняю сваё сэрца і ў новай перспектыве бачу, в які спосаб Бог прамаўляе да мяне, каб я мог з ім таксама адчыніць сваё сэрца і прамовіць да яго. У годзе 2006 у кастрычніку паміраў адзін са святых. Быў гэта Карло Акутис, якого кананізавалі больш, чым паўгода таму назад, амаль год таму назад кананізацыя его была. Карло Акутис меў тады 15 гадоў. І калі бацькі баяліся яму сказаць пра тое, што ён моцна хварэе, што небавам памрэ, калі бацькі прыйшлі, каб сказаць яму, што ён небавам памрэ, то ён абрадаваўся. Чаму? Бо сказаў, што я небавам сустрэнуся з Христом, з Богом, з маім стварителем і панам. І некаторыя задаюць пытанне, чаму такое дзіця, 15-гадовы юнак, перед якім открываецца перспектыва жыцця, у такі спосаб паглядзеў на смерць. І варта зазірнуць на яго гісторыю, кароткую гісторыю. Калі ён нарадзіўся, калі имеў некалькі гадоў, маці ягоная была рэпарцёркай, знаной рэпарцёркай, ездзіла па ўсім свеце і брала інтэрв'ю. А ў касцеле яна была усяго за сваё жыццё, да нараджэння свайго сына, аж толькі 3 разы. Калі яе хрысцілі, калі яна прыступала першы раз да споведзі і да камуніі. Всё. Больш яна ў касцеле ніколі не зменілася. Бацька яго быў бізнесменам. Пан Бог яму таксама не быў патрэбны, не меў на яго часу. Ён таксама рэдка хадзіў у касцёл, ён амаль быў неверуючы. І таксама вёў свае інтарэсы ў розных кутках свету. Пасколькі яны не мелі часу заняцца дзіцём, яны шукалі сядзілкі, той, хто будзе апекавацца іхнім сынам. І хтосьці ім павёў, што ёсць тут такая дзяўчына, которая мае на імя Беата. А яна была з Польшчы. А гэта акцыя адбывалася в Італіі, бо Карло Акутис паходзіць з Італіі, з Влог. Ну і тамака запрапанавалі ёй, і яна згадзілася, яна была маладой дзяўчынай, студэнткай, і згадзілася дарабляць, каб апекавацца і зарабіць сабе таксама на гэтую вучобу. І на першым жа сустрэчы з гэтым малым хлопчыкам яна са сваёй торбачкі выняла абразік. А на гэтым абразіку была чорная твар, смуглавая. А на гэтай смуглавай твары сказала, гэта моя мама, чорная Мадонна, Маці Божая Чэнстахоўская. Яна моя мама з'яўляецца мамай Ісуса Христа, але як хочаш, можа таксама быць тваёй мамай небеснай, бо твоя земская дзесьці далёка, але небесная, яна заўжды будзе тудака пры табе. І небавам на першым жа прагулцы, якая адбылася, прывяла гэтага апекуна свайго Акутиса Карло в касцёл і паказала, паглядзі, там за гэтымі дверкамі жыве пан Езус. Гэтая красная святоўка, якое там маргае, паказвае, што ён тут ёсць па-сапраўднаму у постацях эўхарыстычных. І яшчэ ў наступнай размове распачала распавядаць, калі чалавек памірае, то веруючы чалавек у перспектыве жыцця, перед ім адкрываецца новае, яшчэ большае жыццё. Жыццё з Христом, дзе няма цярпення, а ёсць толькі радасць, сузірання і збыцця панам. І яна з ім правала да 1,5 года, толькі столькі ім апекавалася. І калі яна закончыла вучобу, яна оставила гэтую працу, і калі гэты сын астаўся з мамай, распачаў ёй задаваць шмат пытанняў. Мама, а хто такі пан Бог? А хто такі пан Бог? Вы памятаеце з каталізацыі? Хто хоча адказаць, рука ўгору? Помните? Добро, идем сюда. Это отец. Так, отец. Добро. А не так, это огульный отец. А он створитель неба и земли. Створитель всего бачного и небачного. Так докладно гэтая катехизация учит. А мама не ведала этого. Вы ведаете.
А мама этого не ведала. И не могла отказать своему сыну. Сын начал задавать все больше и больше питания. А мама, откуда можно ведать, когда 3 раза у святыни была, в костеле только. И то все 3 раза не дома. Ну и кто-то ей подповел, как она поехала у Болонию до знаного святара, который имел харизму, подобную до харизма Айцапио. И как ему рассказала про эту ситуацию. И она поехала, эта размова переродилась в споведь, и она высповедалась. И когда начала размовлять, сказала: я маю сына Карла. А когда этот святар почул сына Карла, это дитя выбранное Богом. Ты маешь сына Карла? И он Божий сын. Он покликаний для чогось особенного в этом сучасном свете. И мама так моцно начала за это переживать, что от этого момента начала приезжать кожний місяць на сповідь до этого святара, шукаючи так само отказу на те питання, які задавав син. А поскольку этот сын задавал все больше и больше питаний, она постановила и подумала, что пойдет учиться. И пошла учиться у теологічний колледж для светских людей, закончила с дипломом. Але так само муж її, і він так само навернувся, бо він так само син питав його про Бога. А ще, більше того, у них жив Райч. А Райч це був хіндуйський професор, який жив, фізику вел. Професор-викладчик, вельми знаний у тих районах. Цей Райч він був, походив, його батько був хіндуйським святаром, що він визнавав хіндуїзм. И когда Райч час от часу оставался с Карлом Акутисом, и Карл Акутис задавал ему питания, то под взглядом этих питаний Райч навернулся. Принял веру в христианство, отвернулся. И как сам потом пишет, бо я спознал, что Бог по-справдному, якого визнає Карло Акутис, есть Богом, який дає спокій, який дає надію, який хоче кожного з нас підняти до нової перспективи життя незвичайного, а життя вічного. І як поглядите, брати і сестри, так само батьки, от чого розпочалося навертання цієї сім'ї? От малого хлопчика і від цієї звиклої дівчини, яка мала так моцну віру, що про звичайне образя, звичайне оповідання, не якусь теологію, не якісь виклади, але звичайне оповідання про Бога запалило так моцно серце цього дитя любов'ю до Бога, що він розпалив і свого батька, і маті, і навернувся цей чоловік, і шмат, хто за його життя, так само дякуючи тим сторонкам, які він вів, інтернетовим порталам Карло Акутиса, про які можна в інтернеті тепер почитати і поглядіти, шмат, що можна розпознати, бо до цього ми усі покликані. Конрад Хільтон. Гэта заснавальнік сеткі хотелів. Хто-нибудь з вас був у хотелі, хоч раз відпочивав? Я раз колись був на чемпіонаті Польщі серед ксензов по футболу, то ми поїхали в Бельсько-Бяло, и там треба было переночевать, и, конечно, нам там хотель представили, и там я відпочивав у этом хотелі. Але перший раз, і останній раз, коли я був у хотелі, я відпочивав. Это не означает, что хочу заехать в доброе так, в случайном месте, а просто была такая ситуация, что треба было здесь почить между одним днем, а другим, а третьим, четвертым. Ну, то заложил эту сетку хотеля. Але описывая историю своего життя, когда был в детстве, пережил вельми великую тяжкость, трагедию. У него было пони это такой коник. И он сдох. И он с этого коника начал переживать. Так вот, что плакал, не находил отказу. И мама пришла до его, как его потешить, и говорит: сыну, не переживай, коли маешь клопот, что никто не может развязать его, иди до Пана Бога, уклейчи, помолися, а Бог тебе допоможе. І справді, після этой молитви, яку учинив Конрад Хільтон, успокоився. Походив він з сім'ї вельми бідної, їх було аж 8 дітей. Батько вел магазинчик такий. В этом магазинчике он десь конец концом вязал. Але сын в молодости, в детстве подглядал, як батько себе передолює тую або другую пирожкову. И коли уже дорос, научился от батьки, в який способ можно развивать интересы, так что заложил хотелярство.
на сучасний світ так само у Європі шмат його хотелів є, этого чоловіка. Але прийшла біда, пришла нищета в Америку, так великая, что те, что были богатые, обанкротились до дна, и их все позабирали. И так само ее. Некоторые не выдерживали этой трагедии и отбирали себе життя, прыгали из окна. Просто сказали, что не мають сенсу життя. И он так само, сидячи, постановил, не маючи ничего, в тотальной нищете, пише письмо до своей мамы и розповідає, что все наоколо не мають надеи. Усе отбирают життя. Что мне робить? И мама ему в этом письме пишет те самые слова, что сказала в детстве. Иди до костела, иди помолися, а там знойдешь отказ и на свое питание. И коли он пошел, помолился, выходит из костела, зустрел его якийсь человек. Оказалось, что этот человек был колись его працовником. И этот человек говорит: я вас знаю. Вы той, кто принял меня на работу, а я был в такой потребе, и вы мне помогли на разные способы. Поскольку вы добрый человек, я ничего не маю. Але маю добыток той, что на себе назбирал за этот час $300. Вот я ведаю, что коли я вам дам эти $300 и забираете, то вы наново повстанете с этой бедой. И справді, дякуючи этим $300, этот человек наново повстав і знов здобився гэты хотелі, мотелі, які он там мел под этой назвой. И так можно, а от того моменту пишет: я ни одной недели не пропустил святочной имши. Я ни одного дня не было такого в моем житті, что я не помолился. Хіба что хвороба, альбо якась ситуация, которая была мощнейшая, чем я, могла меня от этого вырвать. Але Бога я ніколи не оставил. І у своєму житті, говорить так, я завжди отдавав милостину для сестер, які там вели дело милосердности. Детские дома, сиротинцы, разные справы. Але вы помогали убогим. Так что детям это не подобалось, бы раздавала всю мою, что у него была, только для ратования других людей. Але так само был его сын, коли батька помер, то сыну так шмат не засталося, але сын научился от батьки, в який спосіб розвивати. І он так само все завдячував Пану Богу, а сын еще больше раздал. Сын раздавал 97% своего доходу. 97% своего доходу на справы доброчинности. Так, что помер. Так само и сын, який вел этой мотели. Браты и сестры и дети, до чего это говорю? Говорю до того, что мы в нашем житті маем так само повставать. И мы повинны вытягивать свою руку до Бога праз молитву, как Бог нас убачил и знайшов, и мог нас допомогти, нас знайти, как мы могли его обнять у нашей бедоте. И пише Конрад, что это не добробыт, не тады, коли мне было весело, коли мне поводилося, что это не тая ситуация, коли я жил у достатку, але тая ситуация, коли я переживал кризис, коли я не ведал, что зробить. Тыя ситуации за каждым разом допомагали мне развиваться у моей веры и познавать Бога. Просим, как и мы у нашем житті не загубили Бога, але как с этим Богом трималися за руку. И неважно, какие справы до вас придут, дети и молодь у вашем житті, как памятали, что Бог заўсёды на вас чакае, и что Бог заўсёды хоче вас притулить, и что Мать Найсвятейшая в этом месяце, майору, який ми в особливий спосіб її вспоминаємо, так само хоче бути вашей і моєю матір, і кожного, хто хоче довірити своє життя, як ідучи наперед, ми з Богом дійшли по життю незвичайне, а життя у вічності. Амен. Смутно, не? Але що зробиш? Таким смутком, що він вас напоїв, що аж страх. Але я радостный, бо життя вічне, это щось більше радості, сучасне. Вірю в одного Бога, а Отця Всемогутнього. Творителя неба и земли, всего бачного и небачного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народного, первый всеми веками, Бога от Бога,
святого святла, Бога соправдного, Духа соправдного, народженого, а не створеного, одиносудного Отцу, ради Бога все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловечься от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, садись праворуч Отца, и снова придет в славе, судить живых и померных, никакого братства не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворца, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков. Верю в один святый католический апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения мертвых и життя вечного в будущем свете. Аминь. До Бога, який вислуховує молитви і спосилає в наше серце Духа Утешителя, узнесем покорные молитвы. Молимся за покликанное за святоство и молодство життя, как наполненные Духом Святым и наследовали Христа в Его охранной любови. Тебя просим. Выслухай нас, Аминь. Молимся за детей, які сьогодні відзначають годовину своєї першої святої комунії, як завсюди живі у єдності з Ісусом Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Аминь. Молимся за дітей і молодь, наші парафії, які вже в розкриті переживу приймуть Христа у своє серце. Как встреча с Иисусом принесла в их житті тривалу духовну пряму. Тебе просим. Выслухай нас, Аминь. Молимся за наших батьків, как Христос наполнял их радостью и взмацнял его взаимной любовью. Тебя просим. Выслухай нас, Аминь. Молимся за тих, хто допомагає нам у дорозі для серця, і за нас молиться, как добрый Бог отулив их свою ласку. Просим. Выслухай нас, Аминь. Молимся за собраних підали харах Пана, как мы наполнялись радостью Духа Святого, якое дає спитання з Ісусом Христом у святой комунії. Тебя просим. Выслухай нас, Аминь. Молимся за всіх, хто в цьому році удільничав в занятках релігії, катехізації, за всіх, хто викладав сестру Анну, как добрый и милосердный Бог одарил их потребными ласками, светлом Духа Святого, как в эту веру, знания могли помножить дякуючи ласку Пана Бога, а в этом самым подяковать Богу за свет, в яким мы живем. Тебя просим. Выслухай нас, Аминь. Всемогутный вечный Боже, выслухай наши молитвы, какие мы для Тебя возносим, и учени, как мы верно служили Тебе тут на земле, и были годны созирать Твою хвалу в вечности. Брат Христа, Пана нашего. Сторонка 7. Наклонися до моих очей, упашу, наклонися моих уст, и благословение, наклонися моего сердца и от жизни. Ай, мой Дух Святый, наполняй меня. Наклонися до моих очей, и упаду. Наклонися моих уст, и говорю, благословение. Наклонися моего сердца и от жизни. Ай, мой Дух Святый, наполняй меня. Молитесь
Моліться, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усіма бути. Нехай Пан Бог прийде ахвяру Твою, на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Престолу Святому. Ojcze Niebiesny, niechaj uniosутся во все наши молитвы и ахвяры, как очищенные Твоей ласкою, мы стали годными удельничать в сакраментах Твоей великой любови, раз Христа Пана нашего. Аминь. С вами. И с Духом Твоим. Умору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. Справді годна гэта і справедлива, сушна і збавлена, каб мы Тебе, Пане, заўсёды славили, а особливо в этот час больше урочисто обещали Твою хвалу, коли Христос был ахвярованный, як нашая Пасха. Бо Он соправдное ягнё, и Он узял грехи свету и своей смертью перемог нашу смерть, вернувши нам житё брат свое, з мертвых повстане. Тому откупленное человечество во всем свете радуется у воскресению Христа. А хоры ангелов разом с усилиями святыми śpiewaють Тобі гімн хвали, неспинно ускликаючи. Святий, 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 Пан всемогутній, небо і земля, повиння хвали, Хосанна на вершинах, Хосанна на вершинах. Благословенный кто приходит в имя Пана. Хосанна, Хосанна, Хосанна на вершинах, Хосанна на вершинах. Сапраўды Божа, Ты святы, крыліца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутний Божа. Освяти гэтыя дары ростою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом и крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery uziął kielich, znał Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць кielich крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обращает свет свою, Пане
Panie Jezu, wyznają Twoje воскресение i żądają Twojego przystąpienia. Wspominając śmierci z mертвых powstania Twojego Syna, achwaluję Tobie, Panie, chleb życia i cień zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как всех нас, примающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой расширенный во всем свете, удосконаливал любови, разом с Папом нашим Львом, Biskupom naszym Józefem i усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які опаснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в ласці Твоєї одійшов з этого світу і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, святым архангелом Михаилом, Яном Павлом II, благословенным ксензом Брониславом Маркевичем и всеми святыми, які спрат веку подавались Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христос, Христови у Христе, Sobie Boża Ojca Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia пошана и хвала, разу всеки вечная. Называемся митви Божьими и изъявляемся, тому полную вдячности смиряемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего суденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od всякого злого, дай ласкаво упокой дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и закованы душе на конец покою, чакали исполнения счастливой надеи, и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый сгодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближньому знак супокою. Смилуйся
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Яворую. Как ты пройшов на мені, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Святая коммуния на початок буде уділяна каялькам, затим дітям, які переживають годовину першої святої комунії, а затим всім остальним. Сторонка 12. Моє серце моє не услышается, и очи не загорятся. Не гонюся я за таким, и постою мне не догадаться. Сохрани спокойно и тихо изменил ты душу мою, я обнимал я на грудях твоих. Моє серце моє не услышается, и очи не загорятся. Не гонюся я за великим, ты постою мне не догадаться. Сохрани спокойно и тихо изменил ты душу мою, я обнимал я на грудях твоих. Пусть я не раз тобой стою, такие пёс, такие пёс, такие пёс. Не раз тобой стою, такие пёс, такие пёс, такие пёс. Не раз тобой стою, такие пёс, такие пёс, такие пёс. Не раз тобой стою, такие пёс. Моє серце моє не услышается, и очи не загорятся. Не гонюся я за великим, постою мне не догадаться. Сохрани спокойно и тихо изменил ты душу мою, я обнимал я на грудях твоих. Моє серце моє не услышается, и очи не загорятся. Не гонюся я за великим, постою мне не догадаться. Сохрани спокойно и тихо изменил ты душу мою, я обнимал я на грудях твоих. После мира с тобой стою, такие пёс, такие пёс, такие пёс. Мира с тобой стою, такие пёс, такие пёс, такие пёс. Мира с тобой стою, такие пёс, такие пёс, такие пёс. Мира с тобой стою, такие пёс. Мира с тобой стою, такие пёс, такие пёс, такие пёс. Мира с тобой стою, такие пёс,
Сторонка 9. Jezu, ja lubię Ciebie, a Ciebie muszę ja. Musimy dla mnie, a imię Twoje prosławiać. Jezu, ja lubię Ciebie, a Ciebie muszę ja. Musimy dla mnie, a imię Twoje prosławiać. Jezu, ja lubię Ciebie, a Ciebie muszę ja. Musimy dla mnie, a imię Twoje prosławiać. Jezu, ja lubię Ciebie, a Ciebie muszę ja. Musimy dla mnie, a imię Twoje prosławiać. Jezu, ja lubię Ciebie, a Ciebie muszę ja. Musimy dla mnie, a imię Twoje prosławiać. Сторонка 11. Слава Богу, слава, Тебе насытит добро. Значит, слава заспеваю, насыщает меня добро. Значит, слава заспеваю, насыщает меня добро. Значит, слава Богу, слава, Тебе насытит добро. Значит, слава заспеваю, насыщает меня добро. Значит, слава заспеваю, насыщает меня добро. Значит, слава Богу, слава, Тебе насытит добро. Значит, слава заспеваю, насыщает меня добро. Значит, слава заспеваю, насыщает меня добро. Значит, слава Богу, слава, Тебе насытит добро. Значит, слава заспеваю, насыщает меня добро. Значит, слава заспеваю, насыщает меня добро. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, Ты праз мертвых восстания Христа отразил нас до життя вечного. Обношу нас клен пасхального сакраменту, и умацуй хлебом збавления наши сердцы, праз Христа Пана нашего. Аминь. 13 мая у середу у Спавільної Святейшей Анны Марии Спасимой. 14 у четверг уже менее 40 дён от святого з мертвых повстания, иначе переживаем урочистость у неба у 6 Степана. Святые имши отбудутся тройчи у 8, у 15 и у 19.
У гэты четверг кожны мае верны абавязак быць удзельнічаць на святой імшы і ўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. 16 мая ў суботу успамін святого Андрэя Баполі, прэзбітара і мучаніка. Праз увесь месяц май пасля святых імшаў вечаровых у 19 адпраўляецца набажэнства маёвае, а ў нядзелю пасля святой імшы у 10:30. Сёння пасля гэтай святой імшы яшчэ адбудзецца так званы пікнік на заканчэнне году катахатычнага 2025-26, на які шчыра запрашаю і ўсіх дзяцей і бацькоў, каб мы разам сустрэліся, патанцавалі на честь Пана і паразмаўлялі. Маем надзею, што дождж нам не перашкода, бо там нічога не падае, а для марака гэта не дождж, это марская пыль. Нехай это будзе марская пыль для нас такая. Дзякуй вялікі сястрэ Анне за цэлы год правядзення заняткаў катехізацыі, за адданасць для дзяцей, для бацькоў, за зразуменне ўсіх спраў. Дзякуй вялікі таксама Анастазіі за правядзення Міхаэлікаў, якая таксама заўжды там летам уже рэдка прыязджаюць, бо маюць свае выезды і ў другія месца, але зато праз цэлы год таксама гэтых дзяцей вучыць, калі хто ж дзеці жадае, уже можа сапраўды Пан распаліў вашае сэрцы любов'ю да музыкі, там можна далучацца да гэтага гурту Міхаэлькі, які таксама патрабуе новых галасоў, каб праслаўляць Пана і на яшчэ большую хвалу. Дзякуй таксама моладзі, Міхаэлькам, якія уже тут не дзеці, уже моладзь, якія таксама прыходзяць, мимо таго, што можа і працуюць, і вучацца, і маюць свае абавязкі, але знаходзяць час, каб туды з намі разам маліцца музычна. У наступную нядзелю святыя імшы адбудуцца аж 5 разоў, чым пастаянна у 9 на польскай мове, затым у 10:30, у 12 на беларускай і у 19 увечары, а яшчэ дадатковая святая імша у 13:30 для дзяцей, якія будуць прыступаць першы раз да святой камуніі, і таксама іх бацькоў і гасцей запрошаных. Так што за тыдзень святая імша у 12 таксама ёсць, каб вы не думалі, прыходзьце на яе, а ў 13:30 асаблівы спосаб. Чаму? Бо ў гэтым годзе Пан нас абдараваў аж 30 дзецьмі, якія прыступяць у нашай парафіі да першай святой камуніі. 6 чэрвеня ў Буцлаве адбудзецца сусветны дзень дзіцяці. Наступная трэцяя нядзеля месяца, так званая нядзеля інвестацыйная. Ахвяры складзеныя цалкам прызначаюцца на будову, за якую дзякую шчыра. Першая споведь для дзяцей першакамунійных адбудзецца 16 мая, гэта субота, у 13:00. Ад 13:00 будем спавядаць дзяцей першакамунійных, а бацькоў і ўсіх гасцей запрошаных заахвочваем, каб гэты сакрамент споведзі, калі вам патрэбны, учыніць радней. Кожны дзень паўгадзіны перад святой імшой адбываецца сакрамент споведзі, або у другіх месцах, у другіх касцёлах, дзе гэтая споведь трывае, можна скарыстаць. Дзякую за ахвяраванне на будову святыні, за супольную індывідуальную малітву, за спеву праву літургічную, за прыбіранне капліцы, а таксама тым, хто дзежурыў. Памолімся за тых, хто гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей, за дабрадзеяў ахвярадаўцаў нашай парафіі, за дзяцей, якія ў гэтым годзе перажываюць сваю першую гадавіну святой камуніі, а таксама за дзяцей і моладзь, якія удзельнічалі рэгулярна у занятках па катехізацыі. Усіх нас, кожнага па асобку, даручаем апецы Маці Божай Тваёй, абароне аддаёмся. Святая Богородица, в наших потребах не покачай молением нашим, и от всякой злой выходы вымовляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословенная, о Пане наша, опекунка наша, утешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поведлай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Як заўсёды, благословлення, песня заканчэння, молитва на пожадання Пана у святыні, і ідзем разам на пачатак танцаваць, гуляць, а затым в гэты час будзе жарыцца свіня, або 2 свінкі, будзем капціць, вэндзіць, і тада будзем есці.
булочки з м'ясом або з ковбаскою. Добре, що ви є так, і приходите, прийміть Боже благословення. Пане з вами. Нехай вас благословляє Бог усім, а путний Отець і Син і Дух Святий. Идите в супокое Христа. Святый Архангеле Михаил, вернувший нас у змаганні, будь нам обороною, собрать спокуси і вас, так злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духів, які нас губу снують по світі. Амінь. Ровно 14. Славлю я тебя, каждый день прошу, жить тебе, с тобой разом жить, славлю я тебя, славлю я тебя, каждый день прошу, жить тебе, с тобой разом жить, славлю я тебя. Славлю я тебя, каждый день прошу, жить тебе, с тобой разом жить, славлю я тебя, славлю я тебя, каждый день прошу, жить тебе, с тобой разом жить, славлю я тебя. Нехай буде похвалений Святейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай будет похвален Пресвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай будет похвален Пресвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Дайте мне